Аксане Малочцы 47 гадоў. Яна маці траіх дзяцей. У лістападзе 2023 года Аксану затрымалі разам з мужам Зміцерам. Спачатку іх асудзілі паводле адміністрацыйнага артыкула за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, а пасля абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве. 1 жніўня 2024 года Брэсцкі абласны суд у закрытым паседжанні прысудзіў Аксане 8 гадоў, а яе мужу Зміцеру 12 гадоў пазбаўлення волі. На дваіх жонка і муж атрымалі 20 гадоў турмы. На волі без бацькоў засталіся трое дзяцей, сын і 2 дачкі. Паводле звестак былога палітвязня падставай для крымінальнай справы стаў здымак цягніка з вайсковай тэхнікай, зроблены без якога-небудзь шпіёнскага намеру. Не забываем, гаворым пра іх, патрабуем іх вызвалення, свабоду Аксане і Зміцеру Малочкам, свабоду ўсім беларускім палітвязням.